Суд Еўрапейскага звязу ў Люксембурзе пакінуў у моцы санкцыі супраць Белавіі, ды забавязаў кампанію сплаціць судовыя выдаткі. Санкцыі Еўразвязу супраць беларускага авіаперавозніка дзеюць са снежня 2021 года, калі самалётамі Белавіі ў Менск пачалі масава дастаўляць мігрантаў, якія потым штурмавалі еўрапейскія межы. У эфіры Белсату аб'ектыў з галоўнымі падзеямі серады 29 траўня. У студыі працуе Александр Баразенко, і мы пачынаем. Меншина больш не самая заможная. Разберем свежие звестки Белстату про наибогатейшие и наибеднейшие регионы краины. Наш Белстат подманывая методологию, и насамрэч у Беларусі значна большая частка насельніцтва жыве за гэтай самай рысай беднасці. Сябры Лукашэнкі ў Еўразвязе. Трэці раз за год у Менск прыехаў вугорскі міністр замежных справаў Петар Сіерта. Пра што дамовіліся і навошта вугоршчыне супраца з дыктатарам Беларусі. Угоршчына хоча перш за ўсё разблакавання фондаў Еўразвяза, бо Еўразвяз прыпыніў выплаты в Угоршчыне. І вось стратэгія Будапешта выступаць як жорсткі перамоўшчык і дэманстраваць, што саступаць яны не збіраюцца. Візіт у Мінск гэта частка гэтай стратэгіі. 4 гады з правакацыі ў горадні, падчас якой затрымалі Сергея Ціхановскага. Чаму блогер надумаў ісці ў палітыку і як перажывае ягонае зняволенне сям'я? Конечно, я ўспрымаю гэту сітуацыю крышачку не так, як дзеці. Дзецям нашмат цяжэй. Мой старэйшы сын полностью так абстрагаваўся ад гэтай тэмы, закрыўся, і тэма таты гэта табу. У якім рэгіёне Беларусі найвышэйшыя заробкі, а ў якім найбольшая колькасць бедных людзей? Стала вядома з новых дадзеных Белстату. Кацярына Гардзеева разабралася з цікаваю статыстыкай і высветліла, на што беларусы трацяць заробленыя грошы. Менскі раён больш не лідаруе паводле заробкаў, сведчыць Белстат. Паводле статыстыкі, у першым квартале сёлета жыхары сталічнага рэгіёну атрымалі амаль на 250 рублёў менш за жыхароў Астраўца і ваколіцаў. Гэта шмат з чым звязана. І з сыходам бізнесаў, і людзей, і IT-бізнесоўцаў, з сыходам усяго. З усіх фронтоў нешта ідзе ўніз. І пачалі ўкладаць таксама нейкія грошы ў інавацыйнасць, нешта гэта далей, але гэта не прыносіць зараз ніякіх там прыбыткаў. У лідарах багатых рэгіёнаў апынуўся Рэчыцкі раён. У сярэднім тамтэйшыя жыхары штомесяц бачаць у разлікоўках амаль 2500 рублёў да выліку падаткаў. Закрываюць топ-5 рэгіёнаў з высокім заробкам Салігорскі і Дзяржынскі раёны. У дыктатурах заўсёды усе прамысловасці падаюць, акрамя таго, што з прыроднымі рэсурсамі звязана. І у нас у Рэчыцы Беларуснафта, Беларуснефть і дачэрнае прадпрыемства, нешта як 13 падраздзелаў па Рэчыцкім раёне. На што трацяць свой заробак беларусы, таксама паказаў Белстат. Паводле афіцыйных звестак, сярэдняя статыстычная сям'я мае на месяц 2200 рублёў. Каля 40% ад гэтай сумы, 590 рублёў, ідзе на харчы. Для параўнання, у суседніх Літве, Латвіі і Польшы гэты паказнік ніжэй удвая, сведчыць аналітыка агентства Пікодзі. Напрыканцы мінулага года было там 34 з нечым, а зараз зноў амаль 40%. Гэта гаворыць пра гэту самую беларускую стабільнасць. Канешне, у нас стабільнасць толькі ў тым, што Беларусь траціць асноўную частку свайго дохода менавіта на прадукты харчавання. Увогуле адчуваюць нястачу грошай на ежу 330 тысяч беларусаў. Іхні заробак ніжэйшы за пражыткавы мінімум, які сёння складае 406 рублёў. Але і на гэтую суму пражыць амаль немагчыма, мяркуе Александр Кныровіч. Ведаеце, як у старых жартах, трэба прапанаваць тым людзям, якія напісалі, што можна пражыць за гэтую лічбу, пайсці паспрабаваць пражыць, заплаціць за тое ўсё, што патрэбна заплаціць, і паглядзець, наколькі кілаграм
яны схуднеюць за гэты самы месяц. На нехарчовыя тавары беларусы выдаткоўваюць яшчэ траціну свайго заробка. Чвэрць на аплату камунальных да іншых паслуг. Вызначыўся Белстат і з фінансава-дэпрэсіўнымі рэгіёнамі. Больш беларусаў за рысаю беднасці жыве ў Магілёўскай, Гомельскай і Берасцейскай вобласцях. Менш у Менску. Сёння ў сталіцы на ежу не стае прыблізна 23 тысячам асобаў. Кацярына Гардзеева, Белсат. Грамадзянам Беларусі сталі нашмат часцей адмаўляць у выдачы шэнгенаўскіх візаў. Пра гэта сведчаць дадзеныя Еўрапейскай камісіі. Пры гэтым колькасць запытаў на атрыманне шэнгену ад нашых грамадзянаў няспынна расце. Распавядзе Марына Яновіч. Грамадзяне Беларусі летась падалі амаль 164 тысячы заявак на кароткатэрміновыя шэнгенскія візы. З іх больш як 158 тысячаў задаволілі. Найбольш ахвотна візы беларусам выдавалі Нямецчына, Італія, Польшча, Угоршчына, Францыя, Літва, Эстонія, Латвія, Славаччына і Чэхія. Большасць запытаў была на кароткатэрміновыя шэнгенскія візы, тыпу С, турыстычныя ды іншыя, што дазваляюць заставацца на тэрыторыі краінаў Шэнгену да 90 дзён на паўгоддзе. Былі візы шматразовыя і аднаразовыя. Адмовы атрымалі 5,5 тысяч беларусаў. Гэта амаль 3,5%, але прыкладна ўдвая больш, чым у 2022. Між тым беларусы ўсё часцей скардзяцца на немагчымасць злавіць дату для падачы дакументаў у візавыя цэнтры. Некаторыя фірмы дасылаюць кліентам дэталёвую інструкцыю звароту ў візавы цэнтр. Шматкрокавы алгарытм у выніку прыводзіць да так званага хакера, фактычна пасярэдніка. Менавіта той завершыць працэдуру рэзервавання. Але 100% выніку фірма не гарантуе. Просяць за такую паслугу 125 рублёў. Марына Яновіч, Белсат. Замест гаспадарчых тавараў снарады для расійскага войска. Лукашенко наведаў сёння завод Лёхмаш у Воршы. Суправаджалі дыктатара ў інспектаванні раней цывільнага прадпрыемства людзі ў вайсковай уніформе. Журналісты расследавальнікаў Беларусі звярнулі ўвагу на здымкі прадукцыі прадпрыемства, якую дэманстравалі Лукашэнку. На вырабах разгледзелі таварны код і наменклатурныя наймення, якія адпавядаюць абрэвіатуры асноўнага снараду для сістэмаў залпавага агню «Град». Тое, што прадпрыемства пераарыентуюць для працы на вайскова-прамысловы комплекс, пацвердзіў і сам Лукашенка. Але пры гэтым загадаў не спыняць вытворчасці тавараў для хатняй гаспадаркі. Праз месяц Угоршчына прыме ад Францыю эстафету старшынства ў Еўрапейскім звязе. І рэжым Лукашэнкі ў сваю чаргу хоча выкарыстаць усе звязаныя з гэтым магчымасці. Сёння кіраўнік МЗС прымае ў Менску свайго вугорскага калегу Пітера Сіерта. Сергей Алейнік цешыцца працягу афіцыйнай эканамічнай супрацы, якой прынамсі не афішуюць іншыя краіны захаду. Дыпламаты таксама выступілі за неадкладныя мірныя перамовы аб Украіне. Юлія Цяльпук працягне. Паколькі вайна ва ўкраіне не вырашаецца вайсковым шляхам, трэба ўзнаўляць мірныя перамовы, заявілі ў Менску кіраўнікі вонкава-палітычных міністэрстваў Беларусі і Угоршчыны. Петер Сіерта рэпрэзентуе краіну, што насуперак большасці сябраў еўразвязу супраць падтрымання Украіны зброяй. Напрыклад, зараз на ўзроўні еўразвязу праводзяцца даволі важныя перамовы па пакетах дапамогі ўкраіне і адкрыцця афіцыйных перамоваў з Украінай па ўступленню ў еўразвяз. І вось менавіта зараз Будапешт таксама актыўна блакуе схемы пастаўкі ўзбраенняў, якія аплачваюцца з Еўрапейскага фонда міру. І гэта, канешне, вельмі абурае еўрапейцаў. Будапешт блакуе 3 траншы па 500 мільёнаў еўраў плюс 50 мільярдаў еўраў з новага фонду дапамогі для Украіны. Еўразвяз жа раней прыпыніў выплаты в Угоршчыне з агульнага бюджэту ЕС праз нямэтавае выкарыстанне часткі выдаткаваных раней грошай. Украінскае пытанне, а таксама санкцыйны ціск на Расію і Беларусь сталіся інструментам для гандлявання вугорскіх уладаў з кіраўніцтвам еўразвязу. Для Лукашэнкі гэта яшчэ і падстава папрасіць дапамогу, напрыклад, з аблягчэннем санкцый ці, як Сіерта ўжо паабяцаў, непрыняццём новых санкцый. Усе санкцыі ў развязе прымаюцца аднагалосна, то бок дастаткова адной краіны, каб заблакаваць увесь пакет санкцый. Будапешт гэта рабіў і ў мінулым таксама вельмі паспяхова. Угоршчына накладала вета ці дамагалася выкрэслівання са спісаў
канкрэтных прадпрыемстваў і канкрэтных асобаў. Гэтак летась у жніўні намаганнямі вугорскага ды ірландскага МЗСаў санкцыяў пазбегла кампанія «Санта-Брэмар» і яе ўладальнік бізнесовец затачэння Лукашэнкі Аляксандр Машэнскі. Сёння ў Менску Петр Сіерта паабяцаў працягваць у тым жа духу. А што Вугоршчына абяцае Еўропе ў кантэксце Беларусі? Што вугорскі бок заўсёды можа паказаць, калі нешта спатрэбіцца, і нашыя вось гэтыя кантакты там могуць быць запатрабаваныя, што зусім не выключана, што калісьці і будзе такая сітуацыя, дык вось мы можам выступіць у якасці пасярэдніка. Сустрэчы з Лукашэнкам няма ў афіцыйным календары Сіерта. Александр Фрыдман думае, што на гэтым узроўні дыктатару ўжо няма пра што размаўляць і дадае. Пра развіццё стасункаў паміж краінамі сведчыла б наступная паслядоўнасць візітаў. Міністр замежных справаў, потым прэм'ер і нарэшце прэзідэнт. Але у няхай і прыязных стасунках Мінск-Будапешт прылятае толькі кіраўнік МЗС, што сведчыць пра застой. Адна справа там сустракацца з Алейнікам, гэта тэхнічная фігура, а іншая справа гэта сустракацца з Лукашэнкам, з палітычнай фігурай. Сустрэча з Лукашэнкам, гэта не вельмі добрая рэклама нават для вугорскага кіраўніцтва. Затое ў Беларусі прапаганда кожны раз выкарыстоўвае вугорскага госця напоўніцу. Я убежден в том, что поддерживать каналы коммуникации открытыми – это очень важно. Праз месяц Вугоршчына прыме старшынёўства ў Еўразвязе. Будзе адказваць між іншага за распрацоўванне кампрамісных рашэнняў. Юлія Цельпук, Белсат. Усе беларускія санаторыі за мяжой працуюць з прыбыткам, за выключэннем здароўніцы ў Латвіі. Пра гэта расказаў дырэктар Рэспубліканскага цэнтру аздараўлення і санаторна-курортнага лячэння Геннадзь Балбатоўскі. Здароўніца Беларусія ў Юрмале не прымае цяпер людзей на адпачынак. Сёлета ў красавіку латышскія ўлады замарозілі актывы санаторыю. Дырэктара установы дэпартавалі ў Беларусь. Затое высокім попытам карыстаюцца беларускія установы ў Расеі. Адпачываюць там як расейцы, так і беларусы. З прыбыткам працуе і санаторый у літоўскім Друскенінкаі, дзе паляпшаюць здароўе збольшага грамадзяне краінаў Еўразвязу. І ў працяг тэмы арганізацыі адпачынку і аздараўлення, цяпер дзіцячага. Пасля прыватных школаў і садкоў рэжым Лукашэнкі ўзяўся за летнікі. Пра радыкальныя захады пакуль адкрыта не кажуць, але абяцаюць асаблівы кантроль. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Прыватныя летнікі ў Беларусі сёлета чакае больш жорсткі маніторынг. Чыноўнікі заявілі, што іхная галоўная мэта – выявіць месцы незаконнага перабывання дзяцей. Зачастую там не обеспечена безопасность пребывания, должный уровень предоставления услуг по питанию, проживанию. Аднак за такімі гучнымі намерамі чыноўнікаў могуць хавацца зусім іншыя заданні. Для мяне гэта выглядае больш як ціск на прыватны сектар, таму што вось гэтыя аргументы, яны асабліва пра харчаванне гучаць дзіўна. З іншага боку, мы не можам казаць пра ўсе летнікі ні дзяржаўныя, ні прыватныя, таму што трэба кожны разглядаць асабіста. Сам Геннадзь Балбатоўскі не хавае, што адмоўна ставіцца да летнікаў, якія паўсталі з прыватнай ініцыятывы. Маўляў, летась амаль 90% з усіх парушэнняў арганізацыі дзіцячага адпачынку былі выяўленыя менавіта ў гэткіх арганізацыях. Мы не против альтернативы, но это должно быть согласовано, кто имеет право на предоставление данных услуг, с местной исполнительной властью. Поэтому мы не собираемся никому запрещать ничего, но все должно быть узаконено. Па факце ж некаторым менскім ІП і юрыдычным асобам ужо забаранілі арганізоўваць летнікі. Прынамсі, такую пастанову агучылі на адмысловай нарадзе ў савецкім раёне сталіцы ў сярэдзіне траўня, паведаміў тэлеграм-канал «Матолька памагі». Былы дырэктар прыватнай школы Аляксандр Пруднікаў мяркуе, што тэндэнцыя неўзабаве можа распаўсюдзіцца і на рэгіёны, але зазначыў. У рэгіёнах, у абласных цэнтрах ці яшчэ больш дробных адзінках адміністрацыйных прыватная такая ініцыятыва назаўсёды была тым адказам, скажем, грамадства ці супольнасці лакальнай, адказам на запытанне. Бок вельмі часта школы дзяржаўныя ці нейкія яшчэ арганізацыі, інстытуцыі не маглі самі сабе даць рады з арганізацыяй летнікаў ці
лагеру. У 2022 годзе з падачы Лукашэнкі пасля шэрагу правяранняў спынілі працу амаль усе прыватныя школы ў Беларусі. Летась у красавіку чыноўнікі ў Менску адрапартавалі, што ў горадзе не засталося ніводнага недзяржаўнага дзіцячага садка. На чарзе летнікі? Я думаю, што гэта будзе так. Я ведаю, як адбываліся праверкі ў прыватных садках, калі прыходзіла камісія і казала: вау, якія ў вас умовы, вау, нам бы так, гэта проста мара. Але вы ж самі ўсё панімаеце, і ўсё роўна ў выніку прыватныя школы закрыліся. Прыватныя летнікі досыць папулярныя ў Беларусі. Гэтак большасць нашых гледачоў, паводле вынікаў апытання, аддаюць перавагу менавіта такім арганізацыям. Але ж былі і тыя, хто найлепшым варыянтам для летніх вакацыяў назваў адпачынак у вёсцы. Ірына Юрыва, Белсат. Чатыры гады за кратамі і больш чым год зусім без вестак. Сёння гадавіна затрымання Сергея Ціханаўскага. Папулярны блогер, які паказваў сапраўдную сітуацыю ў краіне, стаў для многіх беларусаў увасабленнем палітычнага лідара. Мітынгі Сергея Ціханаўскага збіралі тысячы прыхільнікаў па ўсёй краіне. Падчас такога сходу ў горадні Сергея і затрымалі. 4 гады таму на цэнтральнай плошчы ў горадні затрымалі Сергея Ціханаўскага. Адбылося гэта пры зборы подпісаў за ягоную жонку Святлану падчас перадвыбарчай кампаніі. З натоўпу да Ціханаўскага выйшла жанчына, стала хапаць яго за рукі і настойліва задаваць пытанні. У тую ж хвіліну да іх наблізіліся сілавікі, пачалася заваруха. Тады разам з Сергеем у чорны бусік без нумароў людзі ў балаклавах заштурхалі яшчэ 8 чалавек. Сярод іх сябра каманды «Краіна для жыцця» Сергей Фурманаў. Было бачна, што рыхтуецца правакацыя, што з'явіліся людзі, жанчыны гэтыя на вуліцы з незразумелымі пытаннямі да Сергея. Магчыма, яны раней гэта зрабілі, там ці ў Гомелі, ці ў Магілёве, але ж там, мне падаецца, было больш людзей. Затрымлівалі Ціханаўскага і да гэтага. У канцы 2019 года яму прысудзілі 15 сотняў за ўдзел у акцыі супраць інтэграцыі з Расіяй. У траўні 2020 судзілі некалькі разоў, у тым ліку за арганізацыю мітынгаў. Чарговы адміністратыўны тэрмін у яго скончыўся за 9 дзён да апошняга затрымання. Колькі чаго далі? 15 сутак. Аднак тым разам усё скончылася крымінальнаю справаю. У снежні 2021 Ціханаўскаму прысудзілі 18 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму. У 2023 дадалі яшчэ 1,5 года нібыта за парушэнне правілаў папраўчай установы. Летась Святлана Ціханаўская атрымала ананімны ліст, быццам ейны муж памёр у жодзінскай турме. Неўзабаве дзяржаўныя тэлеканалы прадэманстравалі відэа з Ціханаўскім у турэмнай камеры. З сакавіка 23 года ніякіх навінаў, ён, я так разумею, поўнай изоляцыі і нават некалі нехта па другім палітвязням перадае вестачкі, там недзе нехта чуў, бачыў, то пра Сергея ўвогуле такой інфармацыі няма. Жорсткі прысуд і далейшая ізаляцыя Сергея Ціханаўскага – гэта помста рэжыму, мяркуюць паплечнікі актывіста. Бо ўлады пабачылі ў блогеры пагрозу, той стаўся папулярным сярод звычайных беларусаў. А сейчас мы попробуем взять интервью у наших чиновников. Простите, вы прикорытник? Вы прикорытник, простите. Сергей Тихановский говорил простым языком, с простыми людьми, о простых вещах. И это людей очень сильно зацепило, потому что они устали от галстуков, пиджаков и телевизионных клише. Они устали от лжи и обмана. Сергей Тихановский поехал к людям сам, дал им возможность высказаться. Яшчэ падчас следства асобу Ціханаўскага намагаліся дыскрэдытаваць, публічна дэманструючы нібыта знойдзеныя пры ператрусе $900 000 на лецішчы маці Сергея Ціханаўскага. Я не верю в это чушь, основание для посадки. Причем, смотрите, никто не говорит про этот лям. Где он? Лям у него изъяли, квартиру изъяли, дали ему штраф. Про лям никто не вспоминает. Так если вы ему даете штраф, заберите штрафом этот лям. В чем проблема? Ляма нет. На волі Сергея чакаюць двое дзяцей, сын Карней і дачка Агнія. Мой старэйшы сын поўнасцю так абстрагаваўся ад гэтай тэмы, закрыўся, і тэма таты – гэта табу. Малодшая дачка, яна, калі узгадваецца тата, гэта заўжды слёзы. Так яна перажывае гэту боль. Яна піша шмат лістоў.
Сёння ж у чацвёртую гадавіну затрымання Сергея Святлана Ціханаўская звярнулася да беларусаў. У прамове абраная прэзідэнтка працытавала пажаданне свайго мужа не губляць веру ў тое, што праўда і справядлівасць перамогуць зло і беззаконне. Александр Дегтяров, Белсад. У чацвёртую гадавіну затрымання Сергея Ціханаўскага Белсад празмаўляў з былым палітзняволеным Глебам Гатоўкам. Мужчына нядаўна вызваліўся з жодзінскай турмы. Там ён перасякаўся з Сергеем Ціханаўскім. Вашай увазе ўрывак той размовы. Паглядзець яе цалкам вы зможаце ў нядзельным эфіры праграме «Тыдзень». Яму ствараюць інфармацыйны вакуум. Яго абмяжоўваюць у тым, што ёсць у амаль кожнага, зняволенага. Літаральна самыя простыя побытавыя рэчы, тыя рэчы, якія перадаюць бандэролю з волі. Вось, напрыклад, у яго ў камеры нават не было паперы, каб напісаць нейкую заяву, каб забраць свае ўласныя рэчы з рэчавага складу. То бок, вось ён на праверку, я чуў проста, праверка праходзіла, прыходзіла адміністрацыя да яго, і ён з імі сварыўся. Як так? Мне прыйшла, мая бандэроль законная раз у год, там, перадач прадуктовых няма ні ў кога. Вось, раз у год можна атрымаць бандэроль, там, 2 кілаграма. І гэтую бандэроль яму не аддаюць адразу у камеру, а кладуць на склад. Каб з склада забраць, трэба пісаць заяву, а ў яго нават паперы няма. То бок, ён кажа, і асадкі, вядома, то бок нічога. Ён кажа, а дзе рэгламентавана, што заява павінна быць у пісьмовай форме? Я вам вусна на камеру кажу, вы же прадстаўнік адміністрацыі. Вось, за гэта ён змагаецца. З гэтых размоваў відаць, што ён у адэкватным стане. Польша плануе аднавіць 200-метровую буферную зону на мяжы з Беларусю і даслаць туды дадатковыя вайсковыя сілы. Пра гэта заявілі міністр абароны краіны Владыслаў Касіняк-Камыш і прэм'ер-міністр Дональд Туск падчас наведвання польска-беларускага памежжа. Пастанову пра дадатковыя захады абароны мяжы польскі ўрад мае прыняць на пачатку наступнага тыдня. Падставою для ўзмацнення памежнай зоны паслужыла нядаўняе здарэнне падчас спробы нелегальнага прарыву мяжы на ўчастку заставы ў Дубічах царкоўных, калі адзін з мігрантаў сур'ёзна параніў польскага жаўнера. Цяпер той застанецца ў шпіталі ў цяжкім стане. Грамадзянку Беларусі не ўпусцілі ў Грузію з Турцыі. Яна мусіла выехаць ненадоўга з мэтаю візарану, абнулення тэрміну бесперапыннага перабывання ў краіне. Гэта звычайная практыка, але гэтым разам грузінскія памежнікі дазволілі вярнуцца толькі сыну беларускі, а яе спынілі. Пра прычыны можна толькі здагадвацца. Ей отказали во въезде, сославшись на иные причины. Как правило, в судах мы потом выясняем, что иные причины связаны с национальной безопасностью. Но это очень-очень-очень широко трактуется грузинскими властями. Они включают туда всех разные органы, я так понимаю, что МВД, служба госбезопасности, включают разных людей. Возможно, стало причиной то, что на наших белорусских чатах, белорусов, там, Батуми, Грузии, она комментировала вот этот закон о прозрачности иностранного влияния, комментировала протесты, что вот молодцы, грузины сопротивляются, какие молодцы. То есть вот единственное то, что мы предполагаем могло стать причиной. То есть оказывается, не только КГБ Беларуси следит за нами, диаспорами, что мы здесь делаем, но и местная служба госбезопасности тоже следит, по всей видимости, и берет на карандаш тех, кто активно поддерживает протесты, и кто высказывает какое-то мнение, которое не нравится властям. І працягнем тэму Грузіі. Цяпер пра ўнутрыпалітычныя падзеі ў гэтай краіне. Еўразвяз, цытата, разглядае ўсе варыянты адказу на скандальны законапраект аб замежным уплыве, прыняты дэпутатамі кіроўнай партыі. ЗША, у сваю чаргу, рыхтуюць увесці санкцыі супраць лідараў грузінскай мары. Як Захад рэагуе на ўвядзенне ў Грузіі нормаў, скіраваных супраць няўрадавых арганізацыяў і медыяў, раскажа мой калега Александр Папко. Закон об замежном уплыве, прыняты грузинским парламентом, перашкодзіць еўрапейскай інтэграцыі Грузіі. Пераадоленне дэпутатамі вета, накладзенага прэзідэнтам на скандальны законапраект, пракаментавала Еўрапейская камісія і кіраўнік еўрапейскай дыпламатычнай службы. Еўраз'яз неаднаразова падкрэсліваў, што закон, прыняты парламентам Грузіі, супярэчыць асноўным прынцыпам і каштоўнасцям Еўраз'яза.
Яго прыняцце вядзе да адкату назад, прынамсі ў 3 з 9 крокаў, выкладзеных у рэкамендацыі камісіі, ухвалены лідарамі еўразвязу, якая датычна статусу кандыдата і негатыўна адаб'ецца на шляху Грузіі еўразвяз. Еўразвяз і яго дзяржавы-чальцы разглядаюць усе варыянты рэагавання на гэтыя падзеі. Улады еўразвязу мяркуюць, што закон абмяжоўвае правы грамадзянаў, шкодзіць барацьбе з дэзінфармацыяй і дыскрымінуе грамадскія арганізацыі. У такім жа суровым тоне на прыняцце закону, які нагадвае рэпрэсіўны расійскі дакумент, адрэагавалі і ў Злучаных Штатах. Дзеянні кіроўнай партыі і антызаходняя рыторыка пагражаюць дэмакратычнай траекторыі Грузіі, яе будучай эканамічнай бяспецы, сяброўству ў Еўрапейскім звязе, а таксама ставяць пад пагрозу стасункі з ЗША і Грузіяй. ЗША забароніць уезд у краіну сябрам ураду і дэпутатам грузінскага парламенту адказным за прыняцце закону, заявіў на мінулым тыдні кіраўнік дзяржаўнага дэпартаменту Энтані Блінкен. У еўразвязе, паводле Financial Times, тыдзень таму прапаноўвалі ўвесці візавыя санкцыі супраць кіроўнай партыі і нават скасаваць бязвізавы рэжым або пазбавіць Грузію статусу кандыдата ў еўрапейскі звяз. Праўда, канчатковага рашэння Брюссель пакуль не прыняў. Есть шанс, чтобы в начале Евросоюз принял санкции визовые и финансовые против руководства правящей партии в Грузии, грузинской мечте, и тоже против членов парламента. І Вашынгтон і Брюссель не жадаюць караць грузінскага народу, які выступае за ўступленне ў еўрапейскі звяз і НАТО. Пратэсты супраць закону, ініцыяванага кіроўную партыяй, не сціхаюць ужо амаль 2 месяцы. Апаненты закону аб замежным уплыве мяркуюць, што ён скіраваны супраць журналістаў і назіральнікаў на парламенцкіх выбарах, якія пройдуць 26 кастрычніка. Паводле іх, грузінская мара прыняла законопроект, каб павысіць свае шансы на перамогу. В случае, если грузинская мечта побеждает, тогда я думаю, что западно-демократическое сообщество посчитает, что пока еще... Значит, как сказать, общественность Грузии не готова. Да? Если они верят, что этот закон как-то соответствует национальным интересам Грузии и поддерживает грузинскую мечту, то пока, к сожалению, значит, общественность не готова к поддержке, так сказать, развития демократических институтов. Закон абавязвае грамадскія арганізацыі і медыі, якія атрымліваюць прынамсі 20% доходаў з-за мяжы, зарэгістраваць сябе ў якасці, цытата, праваднікоў інтарэсаў замежнай сілы. Прэзідэнтка Грузіі Саламе Зурабішвілі прапанавала зарганізаваць рэферэндум, каб скасаваць дакумент. Аднак без подпісу прэм'ера гэта зрабіць немагчыма. Лаяльны да грузінскай мары Канстытуцыйны суд закон наўрад ці адменіць. На думку Войцеха Вайтасевіча, адзіная магчымасць абясшкодзіць скандальны дакумент – гэта перамагчы грузінскую мару на выбарах. Прэзідэнтка Зурабішвілі ўжо заклікала раздробленую апазіцыю аб'яднацца дзеля гэтай мэты. Александр Попко, Белсат. І гэта ўсе навіны ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву». Наперадзе вас чакае праграма «Белсат Зум» і мой калега Віталь Бабін. Сярод ягоных суразмоўцаў былы палітычны вязень Глеб Гатоўка, які апавядзе пра стан Сергея Ціханаўскага і ўмовы ўтрымання за кратамі. Я ж на гэтым з вамі развітуюся. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.